Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу, вітаем вас у нашай студыі Радыё Марыя і ў эфіры праграма «Сем сакраментаў касцёла». З вами працуюць Надзя Бука, а таксама аўтар праграмы ксёндз-канонік Юрый Санько, пробач парафіі Святой Тройцы Святога Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Вітаем вас, хвала Христу. Хвала навекі, вітаю вас, паважаныя радыёслухачы, любыя нашыя гледачы. І дзякуй вялікі вам за зваротную сувязь і запытанні, і мы працягваем нашыя перадачы. І сёння наша тэма гэта сакрамент святарства. Вельмі блізка вам тэма, ксёндз Юрый. І першае пытанне это што такое святарства верных? Кожны чалавек, які прымае сакрамент хросту, ён удзельнічае ў гэтых трохступенчатым вымярэнні Хрыста, і таксама адно з іх это паўсюднае святарства. Кожны ахрышчаны чалавек, ён удзельнічае ў паўсюдным святарстве. Нашае заданне не толькі разумець сваю веру, але жыць гэтай верай, быць сведкам сваёй веры. І так як кожны святар, яго галоўнае заданне абвяшчаць Божае Слово, мы таксама сваім жыццём павінны абвяшчаць Божае Слово. Таму кожны вернік, ён таксама з'яўляецца вось гэтым святаром паўсюднага святарства, прымае ўдзел у гэтым паўсюдным святарстве. Вось таму запрашаю ўсіх быць сапраўднымі і жывымі сведкамі Езуса Уваскрослага, Бога жывога. А ці можа чалавек, які сядзе ў турме, стаць святаром? Няма якіхсьці нормаў, якія бы абмяжоўвалі. Ён ідзе, таксама мае магчымасць на тых умовах, якія датычаць кожнага кандыдата, ён можа рыхтавацца да святарства. Да? Тут ідзе мова, турма не з'яўляецца якімсьці выключэннем чалавека. Вось. Як і да кожнага кандыдата ёсць умовы, да? Калі правяраецца яго жыццё, стан здароўя і гэтак далей. То есть якіхсьці выключэнняў няма. Канешне, адбываецца вось гэта даследаванне, і пазней чалавек наступае, пачынае фармацыю. Няма абмежавання. Зразумела. А калі ў нейкім выпадку скончылася аплатка, ці можа святар ператварыць у цела Хрыста нешта іншае, напрыклад, звычайны хлеб альбо батон? Розныя ёсць выпадкі. І, канешне, калі гэта проста, напрыклад, парафія, якая нармальна функцыянуе, вось, святар павінен пастарацца, каб на наступны раз такога не было. Вось, калі гэта выключныя, напрыклад, умовы, выключныя сітуацыя, мы памятаем, што для камуніі выкарыстоўваецца, у каталіцкай традыцыі выкарыстоўваецца хлеб без закваскі, без дражджавы. Вось, тады можна з пячы, напрыклад, бярэцца мука, вада, і робяцца такія блінчыкі, можна так сказаць. Ва ўмовах, калі, напрыклад, святары знаходзіліся на выгнанні у лагерах, так. Яны цэлебравалі святую імшу і выкарыстоўвалі звычайны хлеб, таму што умовы ім не дазвалялі нават нешта з пячы і выкарыстаць іншы хлеб. Але ў нармальных умовах мы не можам выкарыстаць звычайны хлеб, пайсці ў магазин, купіць альбо батон, як вы кажаце. Вось, тады лепш з пячы мука, вада, і пячэцца такія аплаткі. Вось. Ці абавязкова быць ахрышчаным, каб потым стаць святаром? Абавязкова быць ахрышчаным, каб удзельнічаць ва ўсіх сакраментах, таму што хрост – гэта сакрамент першы, які адчыняе нам дзверы да ўдзелу ва ўсіх сакраментах. І таму без хросту няма мовы пра удзяленне сакраменту споведзі, удзелу ва Эўхарыстыі, прыняцце святой камуніі, у поўным удзеле ва Эўхарыстыі і ў іншых сакраментах таксама, і ты не можаш стаць святаром, калі ты не ахрышчаны. А ці абавязкова павінен быў быць біжмаваны?
Біжмаванне, то, як мы размаўлялі, гэта сакрамент, які пацвярджае нашу годнасць хрысціянскую, нашу гатоўнасць развіцця. Напрыклад, я як паступіў у семінарыю, я не быў біжмаваны. І сакрамент біжмавання адбываўся напрыканцы першага курса. Таму гэта сакрамент, які ўзмацняе, які паказвае перш за ўсё чалавеку, калі ён адказвае сабе, які я хрысціянін, ці я хачу развівацца у сваёй веры, ці я прыкладаю да гэтага намаганні, ці я гатоў быць сведкам тое, што мы казалі на пачатку, Хрыста жывога. І таму, калі нават кандыдат не быў у сакраменце, не прыняў сакрамент біжмавання, прабачце, то на першым курсе гэты сакрамент ён прымае, так. Ксёндз Юра, што самае складанае ў жыцці святара? Ведаеце, я, мабыць, шчаслівы святар, таму што у мяне в маім жыцці святарскім, на маім святарскім шляху ёсць духоўны бацька, да? Ім з'яўляецца ксёндз пралат, ксёндз канонік Эдмунд Даўгіловіч Навіцкі, які служыў у Нясвіджы, калі я быў міністрантам. Так, яго таксама ведаю добра. Да, зараз ён служыць маладзечна. І ён вучыў нас, я ўжо ведаў у 11 класе, што я буду паступаць у семінары, і ён ужо рыхтаваў мяне да гэтага. Я заўсёды на розныя ўрачыстасці, мы ездзілі, служыў не толькі ў Нясвіжскай парафіі, у той час наш пробаш абслугоўваў некалькі парафій у Нясвіжскім раёне. Вось, ён заўсёды браў мяне з сабой. І, ведаеце, гэтыя цудоўныя размовы, якія адбываліся паміж намі, пакуль мы ехалі з адной парафіі ў другую, з аднаго касцёла ў другі, яны засталіся на ўсё жыццё, і я думаю, што ў чымсьці таксама мяне фармавалі, ўжо пачалі фармаваць і сёння... Да семінарыі яшчэ, так? Да семінарыі, так. Таму што ксёндз пралат, ён паказваў не толькі той бачны бок, знешні бок святарскага жыцця, таму што многія кажуць, вось, у святара ёсць аўтамабіль, у святара там няма якіхсьці там штодзённых такіх адказнасці, вось, жонкі, дзяцей, да, тое, што мы бачым знешне. Аднак ён таксама распавядаў пра цяжкасці, што святарства гэта таксама гэта складана, бо вельмі часта ты будзеш сам. Да, і многім пагражае, калі чалавек не падрыхтаваны, вельмі складана быць адзін дзень, два, паўгады ты можаш пабыць адзін і больш нармальна сябе адчуваць, але ўсё жыццё гэта таксама можа быць складана. Ён паказваў, што гэта можа быць праблема, калі ты не навучышся арганізаваць свой час. Семінары пазней нам таксама пра гэта казалі. Калі мы не навучымся арганізаваць свой час, не знойдзем часу на малітву, на працу, на сустрэчу з парафіянамі, святарства будзе мукай. Вось. Другое таксама, што таксама зазначаў як такі цяжкі момант, што не заўсёды ты зможаш падзяліцца сваімі перажываннямі, сваімі праблемамі са свецкімі. Часта святары папаўняюць такую памылку і пачынаюць дзяліцца са свецкімі сваімі праблемамі, перажываннямі духоўнымі. Трэба зразумець, што у вернікаў таксама ёсць праблемы. І вельмі часта нашыя праблемы ім незразумелыя, таму што у іх свае праблемы. Яны жывуць крыху у іншым разуменні вось гэтай рэчаіснасці штодзённай. І, канешне, ён таксама указваў на такую праблему, што можа быць. Вось. І, канешне, святарства, як навучае нас святы Ян Павел II, гэта дар і таямніца. Кожны дзень ты павінен аднаўляць сваё пакліканне. Не можа быць так, што ты адзін раз быў пакліканы, ты сказаў сваё так, і ўсё, і ты ўжо забяспечаны. Не. Ёсць шмат спакус, ёсць шмат выпрабаванняў, і кожны дзень ты павінен прачынацца раніцай, дзякаваць Богу за тое, што Бог дае зноў шанец развівацца, пазнаваць яго, дзяліцца ім з людзьмі. І кожны дзень ты кажаш сваё так, я хачу быць святаром, я хачу быць святым святаром, я хачу быць прыкладам для іншых.
Ці атрымоўвае святар зарплату ад дзяржавы? Гэта пытанне, якое шмат каго цікавіць. Канешне, да, ўсіх цікавіць пытанне гэтае часта не першы раз такое пытанне здаюць. Касцёл у Беларусі ён аддзелены ад дзяржавы. Таму, напрыклад, гэта не працуе так, як, напрыклад, у Германіі, дзе святар атрымоўвае зарплату ад дзяржавы, таму што ёсць падатак, і тады святар атрымоўвае такую зарплату. У нас у Беларусі такого няма. Святар жыве выключна за ахвяраванні вернікаў. З чаго складаецца вось нельга сказаць так заробак святар. Святар не працуе, святар служыць. Вось. Але з чаго ён атрымоўвае, напрыклад, сродкі на тое, каб функцыянаваць, каб купіць сабе новую сутану, вопратку, там, ежу. Гэта ахвяраванне на святую імшу, якую святар цэлебруе, інтэнцыі так званыя. Пазней ахвяраванні, якія складаюцца падчас удзялення сакраментаў альбо сакраменталіяў. Сакрамент хросту, сакрамент нават намашчэння хворых людзі часта таксама дзякуюць святару і нешта перадаюць якіясьці сродкі на яго патрэбы. Вось шлюб, але таксама сакраментальны, напрыклад, пахаванне і іншае. Вось з гэтага фарміруецца, можна сказаць, вось заробак. Той заробак, так груба, канешне, непрыгожае слово, да, зарплата для святара. Святар павінен атрымоўваць, як сказано ў Святым Пісанні, дарма атрымалі і дарма давайце. Святар не можа выставіць цэннік і сказаць, што за інтэнцыю вы мне павінны заплаціць там 20 альбо 50 рублёў. Вось. Альбо пры ўдзяленні іншых сакраментаў ці сакраменталіяў. Чалавек ахвяруе, колькі ён можа. Чалавек можа нічога не ахвяраваць, і святар павінен ім удзяліць гэты сакрамент. Таму і тут няма мовы пра такую якусь зарплату, такі заробак, які ёсць стабільны, напрыклад, і можа быць. Вось так ад дзяржавы мы не атрымоўваем ні капейкі. Спадзяюся, што больш такіх ужо пытанняў не будуць задаваць, таму што гэта сапраўды найбольш такое частае пытанне пра заробкі. А калі вось прыехаў на парафію святар маладога ўзросту, яго не ўспрымаюць парафіяне, як сабе правільна паставіць, як наладжваць кантакт, просяць вось менавіта ад вас рэкамендацыі, ксёндз Юрый? Да, ксёндз Юрый ж такі святар уже не малады, ўжо можа раздаваць рэкамендацыі. Не зусім малады, ўжо ёсць ўсё ж такі стаж. Да, 15 год святарства ўжо, канешне. Мы не прыязджаем на парафію, каб падабацца вернікам. Заданне святара – гэта быць альтар Христус, другім Христом. Канешне, вельмі часта чуеш аб таком, і людзі прывыкаюць да святара, але так пабудаваная наша іерархічная структура, што вельмі часта адбываецца так, што святара змяняюць, ён выязджае на іншую парафію па розных прычынах. У манаскіх супольнасцях гэта ўвогуле часта адбываецца, што святары 3 гады пабылі ў адным месцы, пазней пераводзяцца на другое месца. І там людзі гэта разумеюць. Вось, галоўнае заданне святара і кожнага святара гэта не прывязваць людзей да сваёй асобы. Гэта будзе вялікая крыўда, перш за ўсё для мяне, як для святара, калі я пачну людзей прывязваць да сябе. Галоўны ў касцёле не я, а Езус, які знаходзіцца ў табернакулюме, які знаходзіцца з намі ў сакраментах. І калі святар пачынае сваё служэнне менавіта такім ключе, пазней людзі таксама адкрыюцца. Бо тое, што кажу, што ёсць такая, прызвычаіліся да святара, можа, быў добрым прапаведнікам, добрым катэхетам, добрым чалавекам. Вось, прыйшоў новы, малады, і, ведаеце, тое, што сказаў, што святар не прыходзіць, каб камусьці падабацца. Святар прыходзіць, каб выконваць сваю місію святарскую, каб служыць людзям. Вось. Калі ён гэта робіць шчыра, калі ён гэта робіць з адкрытым сэрцам, то пазней таксама адкрываюцца і людзі. Вось, гэтыя вожыкі ўжо недаверу хаваюцца, яны пачынаюць таксама пазней супрацоўнічаць, і парафія пачынае развівацца.
Дзякуем за параду. Спадзяюся, што нас спатрэбіцца маладым святарам. А наступнае пытанне: ці бывае ў святароў духоўны крызіс і што рабіць, калі не адчуваеш прысутнасці Бога? Канешне, святаршчын таксама чалавек і шмат залежыць ад гэта адчуваецца на ўласным прыкладзе. Ведаеце, калі 10 гадоў святарства, здаецца, ўжо не першы, не другі год, вось, калі было ў маім жыцці, вось, я таксама перажываў крызіс. Я не ведаў, што я магу даць людзям. Гэта самае страшнае, што можа быць у святара, калі святар не ведае, што ён можа даць людзям. Вось. Можна падрыхтаваць казанне, будзе прыгожае, можна падрыхтаваць урачыстасць, сустрэць біскупа, гэта ўсё тэхнічныя моманты. Сёння ёсць шмат дапаможных матэрыялаў, якія дапамагаюць нам рыхтаваць, напрыклад, казанні, але калі гэта не будзе перажыта самім табою, гэта ашуканства. Я не магу вучыць людзям, казаць людзям пра тое, што сам не перажываю. І сапраўды мне быў страх. І тады Бог так дабраславіў, што мы ў парафіі пачалі з парафіянамі вывучаць святое пісанне. І па-новаму Бог адкрыўся, перш за ўсё для мяне. І перш за ўсё у гэтым духоўным плане. Канешне, тады ты робіш выснову, тады ты больш працуеш са сваім духоўным кіраўніком. Можа, тады адбываецца споведь не раз на месяц, а раз на 2 тыдні, як это было ў семінарыі, каб вось злавіць гэты момант і зразумець, чаму так адбылося, што стала прычынай гэтага крызісу, у чым я не дапрацаваў, што я згубіў, калі вось такое адбылося ў маім жыцці. Вось, канешне, крызісы здараюцца. Самае галоўнае, каб мы гэта разумелі, каб мы іх не баяліся, а ёсць шмат момантаў, каб іх вырашаць. Тут дапамагае таксама святарская супольнасць. Кожны з нас мае сваіх сяброў, святароў, з кім так можа больш кантактуеш больш, і мы маем гэтую цудоўную магчымасць. Слава Богу, у нас сёння ёсць шмат святароў, дастаткова святароў, да каго можна паехаць. Горай у святарам, напрыклад, у Расіі, калі там бліжэйшы святар за 300 кіламетраў, і ты там не даедзеш да яго, проста сеўшы, маючы якуюсьці праблему, сказаўшы, што зараз я прыеду, мне трэба пабыць у святарскай супольнасці, і ты едзеш. Вось, таму самае галоўнае вырашаць гэтыя праблемы з духоўніком, з Богам на каленях, з ружанцам у руках. Вось, і Бог тады адказвае, Бог адкрывае, і Бог адкрываецца па-новаму, і тады ты па-новаму пачынаеш і цаніць сваё святарства, разумець сваё святарства, і тады ты можаш яшчэ больш служыць і больш даць людзям са свайго святарства. Дзякуй вам. А як толькі святар прымае святарскае пасвячэнне, ён адразу можа ўдзяляць усе сакраманты, ці ёсць такія сакраманты, што ён яшчэ не можа адразу ўдзяліць? Калі дыякан атрымоўвае святарскае пасвячэнне, малады святар, ён таксама у гэты ж дзень атрымоўвае ад біскупа 2 дазволы на абвяшчэнне Божага Слова і на споведь. Аднак таксама і каб святары ведалі маладыя, што, напрыклад, не ўсе грахі можа адпусціць малады святар. І гэта для вернікаў таксама такое павінна быць разуменне, што не так, што я бачу маладога святара, новага святара бягу. Не. Напрыклад, прабачце, грэх аборту малады святар не можа адпусціць. Вось, гэта прывілегія пробашча. Канешне, калі адбываюцца фэсты, напрыклад, буцлаўскі фэст, тады такі дазвол даецца больш шырэйшы. Альбо ў такіх умовах, якіх мы зараз жывем, калі ёсць пандэмія каранавіруса, вось тады адбываюцца вось гэтыя сустрэчы з святарамі, дзе канцлер кажа пра гэта, што маем дазвол, што можам адпускаць грэх аборту не толькі пробаш, не толькі у санктуарыях ці у парафіяльных касцёлах, а можам адпускаць
кожны раз, калі сустракаемся на сакраменце споведзі з вернікам. Вось. А іншыя сакраменты святар можа спакойна цэлебраваць. Эўхарыстыя, канешне, біжмаванне, тое, як мы з вами ўжо разважалі, гэта сакрамент, які ўдзяляе біскуп. Вось, тут нават я не магу проста ўзяць і ці біжмаваць, нават маючы ўжо 15 амаль гадоў святарства. Трэба дазвол. Калі здараецца хрост дарослага, тады такі дазвол, вусты нават дазвол просіцца ў біскупа, каб дазволілі ўдзяліць сакрамент хросту з біжмаваннем. І тады я ўжо як святар ўдзяляю сакрамент хросту і біжмою. Вось. І апошняе пытанне нашай праграмы гэта гучыць так. Часам святую камунію раздае некалькі святароў, і да аднаго чарга да канца касцёла, да іншага некалькі толькі чалавек. Ці не абражаецца той святар, да якога меншая чарга, і што людзі не хочуць з яго рук прымаць цела Хрыста? Ну, я думаю, што тут такое больш таксама тэхнічнае пытанне, таму што святар, думаю, больш перажывае і можа злавацца не з-за таго, што там нехта не хоча да яго прыходзіць, а з-за таго, што камунія даўжэй адбываецца. Пазней людзі наракаюць, што святая імша зацянутая. Вось. Но я думаю, што людзі, якія прыступаюць да сакраменту, да камуніі, якія прыступаюць да камуніі, яны не маюць такога падзелу. Гэты святар мне падабаецца, з яго рук я буду прымаць святую камунію, гэты святар мне не падабаецца, я не буду прымаць святую камунію з яго рук. Я спадзяюся, што ў нас няма такіх вернікаў, якія, ідучы да святой камуніі, у іх узнікаюць такія пытанні, таму што я іду у святую камунію не каб пастаяць каля святара, ось, а я іду да святой камуніі альбо стаю і чакаю на святую камунію, таму што я гатоўлюся да сустрэчы з Хрыстом, жывым Богам. І мне не важна, хто гэта будзе, які гэта будзе святар. Мне важна тое, што я змагу паяднацца з Хрыстом, жывым, які фізычна дакранаецца да майго сэрца, які фізычна аздараўляе мяне, які фізычна падтрымоўвае і благаслаўляе, напаўняе сваімі дарамі і ласкамі. Вось якія думкі павінны перапаўняць нашае сэрца, а не тое, да каго ісці, да каго не ісці, у якой чарзе стаяць, у якой не стаяць. Трэба памятаць, што ў першую чаргу мы ходзім у касцёл, а не да якогасьці святара. Да, так? Мы ходзім да Хрыста. Тое, што аб чым мы казалі падчас сённяшняй нашай перадачы, што галоўны не святар. Сёння працуе ў парафіі ксёндз Юрый, заўтра будзе ксёндз Павел, паслязаўтра будзе ксёндз Геннадзь, а Езус застаецца адзін той самы нязменны, і мы павінны гарнуцца да яго. Дзякуем вялікія за гэтую цудоўную размову. Мы сустрэнемся з вамі ў наступных выпусках. Спадзяюся, гэта будзе ўжо хутка. І ў нас у студыі працавалі Надзя Бука і ксёндз-канонік Юрый Санько. Хвала Хрысту і шчыра вам дзякую за вашу увагу. Дзякуй вялікі. І, канешне, дасылайце свае пытанні, будзем разам фармаваць і выбудоўваць нашыя праграмы, таму што тады яны будуць сапраўды больш цікавейшыя, калі будзе зваротная сувязь. Дзякуй, пахвалёны Ісус Хрыстос, няхай добры Бог вам благаслаўляе. 7 сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.